Вітаю, сябры, вы на канале Відзік, у мікрафона Рудзі, і значыць час для гульнявых навін. Сённяшні выпуск мы прысвецім амаль што хуткім рэлізам, бо на гэтым тыдні нас чакае цэлы стос розных праектаў. Так што даставайце свае Steam-аккаунты і рыхтуйцеся дадаваць усё ў жаданае. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтараў. Пагналі! Турэцкая студыя Motion Blur прадставіла Blake State, прыгодніцкі шпіёнскі экшн ад трэцяй асобы на рухавіку Unreal Engine 5. Па сюжэце экшана загадкавы архітэктар даручае былому легендарнаму байцу заданне выратаваць паланёнага вучонага і раскрыць прычыну, па якой у свеце адбыўся катаклізм. Галоўнаму герою трэба адправіцца ў дзіўнае месца, у якім у літаральным сэнсе невядома, што апынецца за наступнымі дзвярыма. У Black State дзверы уяўляюць сабой нешта накшталт парталаў. У трылеры распрацоўшчыкі паказалі, як адныя дзверы спачатку вялі ў невялікае памяшканне, але калі галоўны герой зачыніў і зноў адчыніў, то за імі ўжо апынуўся вагон метро. Перамяшчэнне паміж такімі парталамі стане адной з галоўных тэм гульні. У студыі Motion Blur паведамілі, што працуюць над ёю больш за 2,5 гады. За гэты час дызайн дакумент экшана павялічыўся на 250 сторонак. Распрацоўшчыкі, у тым ліку, натхняюцца серыямі Metal Gear Solid, The Last of Us і Uncharted. У Black State пакуль няма даты рэліза, старонка Steam у Беларусі даступна. На мінулым тыдні аўтары Broforce і Terranil выпусцілі ўраганны шутер з штурхелямі Angerfoot, што выдае вядомая па падтрымцы дзіўных праектаў Devolver Digital. Судзячы па першых водгуках, у студыі атрымалася стварыць аналаг Hotline Miami, але ў 3D з выглядам ад першай асобы. Гульцу прапануецца ачысціць горад ад антрапаморфных гангстараў, уключаючы людзей-шчупальцаў. Здольнасці галоўнага героя мяняюцца ў залежнасці ад апранутых красовак. Звычайны выспятак можа стаць ураганным комба з удараў ці аглушальным падсрачнікам. Узроўні трэба праходзіць на вялікай хуткасці, дзе кошт адной памылкі вельмі высокі. Сакрэты і дадатковыя здольнасці павінны дадаць праекту рэгулябельнасці, лічаць распрацоўшчыкі. Разам з рэлізам з'явіліся і рэцэнзіі на праект ад замежных журналістаў. Хваляць тайтл за гумар, стылістыку і займальныя перастрэлкі з штурхелямі. А вось лаяць Angerfoot роўна ж за тое самае. Дурны гумар надакучвае, як і перастрэлкі. Давайце паслухаем некалькі урыўкаў з аглядаў. Angerfoot — гэта яркая, складаная і страшэнна смешная гульня. Ты трапляеш у ліхаманкавы сон, змяшчаны на крымінале з хуткай баёўкай, ад якой складана адарвацца. Іншы журналіст лічыць, што ў гульні ёсць усе задаткі для таго, каб стаць культавай. Пракладваць шлях праз шалёны асартымент ворагаў весела. Мульцяшная стылістыка выглядае чароўна дзіўна, хоць часам і занадта па-дзіцячы. Ёсць што дапрацаваць у дызайне ўзроўняў, але я б паглядзеў на такую франшызу. І трэцяе разгромнае меркаванне, што калі вы гулялі ў дэма-версію Angerfoot, то лічыце, што вы прайшлі ўсю гульню. Тут трэба проста бегаць, страляць і штурхаць ворагаў. Таксама ёсць платформінг, які забівае тэмпы і купка раздражняльных босаў. Даступна Angerfoot на ПК. У Беларусі гульня каштуе $13, Польшча — 105 злотых. Перайдзем да абяцаных рэлізаў тыдня, бо іх сапраўды дастаткова. Дзяўчына Алятея змагаецца з ворагамі на вуліцах Канаана, старажытнага горада, які стаў апошняй апорай чалавецтва. Супраць яе механічныя големы разнастайных формаў і памераў, а справіцца з імі дапамогуць востры меч і дакладны рэвальвер. Па словах аўтараў, Гештальт Steam and Cinda адрозніваецца нелінейным апавяданнем, якое змяняецца ў залежнасці ад прынятых рашэнняў. Геймплей, наадварот, захоўвае вернасць традыцыям, у яго аснове ляжаць дынамічныя баі з радавымі сапернікамі і велізарнымі босамі. Стымпанкавае Metroidvania выходзіць сёння ў аўторак на ПК і кансолі мінулага пакалення. Старонка ў Steam, як і дэма-версія, даступна ў Беларусі. У будучыні людзі змаглі перамагчы смерць, праўда, не ўсе. Вечнае жыццё дастаецца толькі тым, хто ў час аплачвае падпіску і паслугі ЖКГ. Гэтыя шчасліўчыкі могуць захаваць сваю свядомасць у лічбавым банку даных і нават перамяшчаць яго з аднаго цела ў іншае. У Нью-Йорку пачынае гуляць серыйны забойца, ахвярамі якога становяцца прадстаўнікі мясцовай эліты. Вы той самы дэтэктыў, які ідзе па слядах гэтага маніяка. У расследаванні вам дапамогуць маладая напарніца з паліцыі і спецыяльная прылада. Яна дазваляе маніпуляваць часам і прайграваць падзеі, якія папярэднічалі забойству.
Сюжэт, акрамя дэтэктыўнай лініі, будзе прысвечаны філасофскім развагам аб трансгуманізме, неўміручасці і тонкай грані паміж добром і злом. А з галавой пагрузіцца ў змрочную атмасферу кіберпанкавага нуара дапаможа высокатэхналагічная графіка, за якую адказвае рухавік Unreal Engine 5. Праект чакаем ужо 17 ліпеня ў сераду на асноўных платформах. Старонка Steam у Беларусі даступна. Лісянё сышло з нябёсаў, каб выканаць важную ролю ў магічным рытуале. Яно ўзброена легендарным кійком, з дапамогай якога можа змагацца і пераадольваць перашкоды. Класічны геймплей 2D-платформера з элементамі метроідваніі наўрад ці здзівіць дасведчанага гульца. Аднак ёсць у Bo, Pass of the Teal Lotus і іншыя характэрныя рысы. У першую чаргу гэта ўручную намаляваны свет. Поўны адсылак да японскай міфалогіі і арыгінальны саундтрэк, у якім традыцыйныя азіяцкія інструменты змешваюцца з сучасным аркестрам. Выглядае ўсё ў спалучэнні вельмі бадзёра. Чакаем праект таксама ў сераду 17 числа на ПК, Маке і Лінуксе і асноўных кансолях са свечом. Старонка Steam у Беларусі даступна. У Flintlock The Siege of Dawn вы пачынаеце сваё падарожжа ў свеце, дзе магія суседнічае з агнястрэльнай зброяй. У ролі адважнай ваяўніцы Норванек гульцам неабходна перамагчы войска кааліцыі, каб замкнуць браму ў вялікую бездань, з якой вырваліся войскі нежыці і агрэсіўныя багі. Можна будзе сустрэць шумерскага бога мудрасці Энкі, па віне якога, магчыма, багі здабылі волю, багіню парадку Рамуху, якая валодае 3 мячамі і іншых небяспечных сапернікаў. Аўтары абяцаюць парадаваць нас маштабнымі і разнастайнымі лакацыямі. Атрымаецца наведаць як безжыццёвыя пустыні, так і велічныя мегаполісы. У гульні выкарыстоўваецца баявая сістэма, якую распрацоўшчыкі назвалі Souls-Light. Яна нагадвае аб Souls-лайках, але адчуваецца больш дынамічнай. Бадзёра-ураганны экшн-РПГ ад аўтараў Ashen выходзіць таксама 18 ліпеня ў чацвер на асноўных платформах і іх мінулых пакаленнях. У Беларусі гульня каштуе $22,5, Польшча 152 злотых. Каб не марнаваць грошы, можна памацаць дэмку. Norland. Пільныя гледачы нашых гульнявых навін заўважаць, што ў нас чарговы ранні доступ да гэтай гульні. Спачатку гэта павінна было адбыцца ў маі, але справу адклалі да 18 ліпеня. Гульня ўяўляе сабой генератар гісторый ад самых простых, накшталт немудрагелістых сюжэтаў пра каханне і нянавісць, да складаных і заблытаных, у цэнтры якіх могуць быць рэлігійныя канфлікты, палацавыя перавароты і класавыя супярэчнасці. Ваша задача, кіруючы сям'ёй сярэдневяковай шляхты, прывесці свой дом да сусветнай магутнасці. Ну, ці ладна павесяліцца ў працэсе, назіраючы за тым, у што можа выліцца любое, нават самае нязначнае дзеянне вашых падапечных. У падобных гульнях перамога не галоўная. Чакаем 18 ліпеня ў чацвер на ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. У Мейфумада чалавецтва перажыло глобальны канфлікт, які ледзь не скончыўся знішчэннем усяго жывога на планеце. Праз гады пасля сусветнай бойні некалькі фракцый змагаюцца за ўладу над востравам Яматай. Вы можете выбіраць свой шлях у гэтым дзіўным свеце і адыграць ключавую ролю ў жыцці яго насельнікаў. Мейфумада складаецца з мноства лакацый. Даследаваць іх можна ў любым парадку. Гульня прытрымліваецца прынцыпаў метроідваніі. У баі галоўны герой выкарыстоўвае багаты арсенал ад мячоў і ручных бомбаў да сюрыкенаў і дубінак. А ворагі навучаны дзейнічаць разам, не пакідаючы няўважліваму байцу ні шансу на перамогу. Нарэшце, асобна варта адзначыць змрочную піксельную графіку, нібыта ў Blasphemous, і акцэнтуе гэта ўсё ўвагу на крывавых падрабязнасцях кожнай сутычкі. Двухмерны слэшер аб прыгодах постапакаліптычнага самурая чакаем таксама 18 числа ў чацвер. Выходзіць выключна на ПК, Маке і Лінуксе. Старонка Steam у Беларусі даступна. Распрацоўшчыкі з Мифрил Interactive паведамілі, што фэнтэзійны экшн Dungeon Born выйдзе ў раннім доступе 18 ліпеня. Гэта адбудзецца адразу пасля фінальнага тэсціравання. Гульцам прапануюць адправіцца ў змрочныя падзямеллі ў адзіночку, выбраўшы адзін з 7 класаў ці ў групе з сябрамі. Там нас чакаюць бітвы з жахлівымі монстрамі і іншымі шукальнікамі прыгод, розныя небяспекі і скарбы. Сутнасць кожнай вылазкі будзе ў тым, каб выжыць і вярнуцца са здабычай. Да прыкладу, чараўнік
зміг замарозіць ворагаў, а прайдзе свет заспее іх знянацку, выкарыстаўшы скрытнасць. Апроч зброі і магіі мы зможам скарыстацца ландшафтам, выбудаваць барыкады, прывабіць сапернікаў у пастку ці ўладкаваць засаду, ператварыўшыся ў куфр са скарбамі з дапамогай адмысловага зелля. Мы ў захапленні ад падарожжа і не можам выказаць усёй падзякі за ваш энтузіязм, адданасць справе і падтрымку. Давайте аб'яднаемся ў гэтым апошнім рыўку і паднімем Dungeonborn на новыя вышыні, заклікаюць распрацоўшчыкі. Dungeonborn сабрала ў асноўным станоўчыя водгукі гульцоў тэсціравання. Яны пахвалілі цікавыя рукапашныя бойкі з магіяй і халоднай зброі, а таксама дэталёвую наладку персанажа і зручны інтэрфейс. Гульня выходзіць у ранні доступ 19 числа ў пятніцу. Старонка Steam у Беларусі даступна. Днём вы будуеце крэпасць, а ноччу прыходзіць падступны вораг і спрабуе яе разбурыць. Здаецца, што тыповая абарона веж, але ад іншых Tower Defense катаклізм адрозніваецца перавагай у бок звычайных РТС. Для будаўніцтва неабходны рэсурсы, запас якіх трэба забяспечыць з дапамогай пісьменнага планавання вытворчасці. Іншая унікальная асаблівасць – сумленнае мадэляванне гульнявой фізікі. Вы будуеце свой замак з дапамогай асобных блокаў з улікам такіх параметраў, як цэнтр цяжару і трываласць асобных элементаў. А падчас штурму крэпасці кожная цаглінка можа абрынуцца, прычыніўшы ўрон як вашым юнітам, так і варожым. Праходжанне адзіночнай кампаніі, якая расказвае пра дом і апошнюю надзею на яго выратаванне, зойме каля 30 гадзін. Ёсць і іншыя рэжымы выжывання супраць бясконцых хваль, творчы рэжым без нападаючых і спецыяльна падрыхтаваныя ўзроўні з асобнымі бітвамі. Спачатку ранні доступ павінен быў распачацца на гэтым тыдні ў аўторак 16 числа, але вырашылі ўсё ж зарабіць гэта 22-го у наступны панядзелак. Чакаем выключна на ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. На гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Больш навін шукайце ў тэлеграм-канале Відзік. Не забывайце націскаць лайкі і падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. А таксама падпісвайцеся на канал, праглядайце асноўнае размоўнае гікаўскае шоу, кіназніжку пра серыялы і тэхнавуку ад Віталя Ляхновіча. Глядзець, не пераглядзець. Асаблівая падзяка спонсарам з Патрэона і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!